добрый дзень паважаныя шасцікласнікі мы працягваем вывучаць раздзел чалавек гэта цэлы свет Ці вядома вам прозвішча імя пісьменніка на фотаздымку что вы пра яго ведаеце якія творы ён напісаў на фотоаздымку василь відка сапраўднае яго імя ем васильевич крызько василь вітка нарадзіўся 16 мая 1911 года ў зялянскай сям'і быў старэйшым дзіцем у сям'і скончыў слуцкую прафтыхгшколу працаваў слеарам на бабруйскім дрэваапрацоўчым камбінаце у заводскай шматтыражцы рэдакцыях газет камунист ударнік. Пасля пераехаў у Ммінск, працаваў у рэдакцыі газет «Чырвоная змена, літаратура і мастацтва і часопіса полымя рэвалюцыяй. У лістападзе 1939 года яго прызвалі ў армію. Служба праходзіла ў чырвоным рочышчы под мінскам удзельнічаў у паходе чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь. І да самага пачатку войны працаваў сакратаром Беластоцкага абласногога аддзялення Саюза пісьменнікаў БСР. С пачатку вялікай айчыннай войны Крызько паехаў у гомель, дзе пайшоў у ваенкамат, каб стаць добраахвотнікам, Але яго не прапусцілі пазроку і адразу ж, Накіравалі ў Маскву, працаваць у беларускіх выданнях. Творчасць васеляветкі шматграннае. Акрамя вершаваных казак і апавяданняў для дзяцей, ён напісаў шмат вершаў, калыханак, пацешак, загатак, лічылак, хутка прамаўлянак. ёння мы будзем разглядаць апавяданні васеляветкі, назва якога зашыфравана ў рэбусе. Разгадайце, калі ласка рэбус. Праверце свой адказ. Твор называецца трывога ў ельнічах. Гэтае апавяданні упершыню полуу надрукавана ў, над ў часопісе полымя. 1960 годзе. У ім аўтар ставіць пытанне выхавання дзяцей. Прачытайце твор «Акажыце, калі ласка на пытанні. якія ў вас узніклі думкі пасля прачытання апавядання. Ці спадабалася ён у вам? якія пачуцця будзедзі ў твор, над чым прымусіў задумацца? Сцісла перакажыце змест апавядання. Паважаныя шасцікласнікі. Назавеце галоўных герояў твора. Вакол каго разгортваюцца падзеі ў апавяданні. Што вы ведаеце пра буслоў, Чым яны з'яўляюцца для беларусаў? Праверці калі ласка адказы. Галоўныя героі апавядання юзік скачыляс і толік патрубейка. Сюжэтны стрыжань твора звязаны сем'ёй буслоў, якія пасяліліся на старой таполі. Праверці калі ласка адказ. Працягваем працу над зместам твора. Зачытайце калі ласка, як аўтар характарызуе юзіка. Праверце калі ласка адказ Працягваем працу над зместам твора. Адкажыце калі ласка на пытанні з кім сябраваў юзік. Чым пагражаў толік юзіку, калі той не пагадзіўся лезці да буслоў. У каго трапіў юзік са стрэльбы. Што адбылося, вакол забітага бусла. Праверце, калі ласка адказы. Юзік сябраваў столлем по трубейкам юзик прапанаваў толіку узять кожнаму па бусляняці юзик са стрэльбы трапіў у буслаке ляцеў каля забітага абусла сабраліся ўсе буслы з акругі и клікатали вакол яго процягваем працу над зместом твора Адкажыце, калі ласка на наступныя пытанні. Дзе пахаваў бусла я ўстрат. Што адбылося з двума буслянятамі. Што адбылося з юзікам пасля таго, як ён забіў бусла. Дзе знайшоў толік юзіка пасля здарэння. Аб чым дамовіліся хлопцы у канцы твора, верці калі ласка адказы пачатку бусла я ўстрат збіраўся пахаваць на вулічнай абочыне Аднак пасля слоў суседкіпатрубейчихі выправіўся ў самы конец агарода пачатку толик унёс малых у хату накаыме іх прасяную кашаю потым пасадзіў у запечку і накрыў кажушком. Бусляняты павесяллелі, і дзюбікамі пачалі скуп все яго за рукавы. Да пры канцы апавядання мы даведваемся, што Юзік таксама выказаў згоду гадаваць буслянят. Юзік знік пасля таго, як забіў бусла. Толік знайшоў юзіка, месца пахавання бусла. Там жа была і бу слиха. Забойство бусла падштурхнула хлопца задумацца над сваімі паводзінамі і, магчыма, змяніцца ў лепшы бок. Пра гэта сведчыць той факт, што ў фінале твора аўтар показвае, як юзик разам толіком, вырашае клапаціцца пра асерацелых буслянят. Працягваем працу над зместам твора. Назавіце рысы характару толіка. Чаму толікі і юзік пасварыліся? Як вы ацэньваеце ўчынак юзіка, калі ён пабег па зброю? акна юзіка паўплывала тое, што ён забіў мусла. Назавіце самы напружаны момант у апавяданні. Праверце, калі ласка свае адказы. Толік, хлопец сур'ёзны, які думае пра наступствы сваіх учынкаў і паводзін, адказны и Юзик посварыліся з-за дробязі. Юзік прапанаваў узяць пабусляняці, не падумаўшы пра наступствы. Юзік не умея ацэньваць сітуацыю і думае толькі про сябе. Ён эгоіст. Юзик пасля здарэння перажывае, асуджае сябе, Самы напружаны момант утворы са слоў і толік павярнуўся да натоўпу. Да слоў у гэты спякотны дзень раптам зрабілася холодна. Адкажыце, калі ласка на наступныя пытанні. Ці зразумеў юзік свой неабдоманы ўчынак, якім вам уяўляецца юзік у будучым, што з'яўляецца на вашу думку самым галоўным у чалавеку Праверце, калі ласка адказ. Чаму? прыродзе неабходна наша абарона. Чаму мы павінны клапаціцца пра яе. Праверце, калі ласка адказ А цяпер, паважаныя шасцікласнікі, давайце праверым атрыманыя веды. Для гэтага неабходна будзе выканаць, ставвае заданне. Паважаныя шасцікласнікі, Як вы сёння працавалі? Для гэтага адкажыце, якія вы набылі новыя веды, У чым сумняваецеся, у чым вам неабходна падтрымка.